Ну ось, і все, вирішили. Вітаночки, мої шановні сябри. Ой, вітаночки, мої шановні сябри. Так, гэта мы прикриємо. Ось, дякую велике. Усё, гук пайшоў, значыцца мы гатовы. Сёння мы вяртаемся ў нашу цудоўную гульню, яка называецца World of Tanks. Это вам не мир танков, не свет танков. А таму мы просто будем з вами гуляць, атрымліваць асалоду, я спадзяюся, бо суботні ранак, што яшчэ табе трэба, правда? Ніхто не абяцае гэтага, але магчыма у нас атрымаецца. Што тут дзеялася? Я прыгадаю, што мінулыя 2 тыдні я не гуляў з шэрагу нагодаў, дарэчы. Але асноўнае гэта было тое, што аккаунт узламалі. Ну, я на ім, па сутнасці, калі даведаўся, то больш не запускаў. Просто напісаў у цэнтр падтрымкі, чакаў, пакуль сітуацыя гэтая неяк вырашыцца. Вось яна вырашылася, і мы павяртаемся. За 2 тыдні рукі атупелі, 100%, я ўжо не памятаю, што да чаго. А таму будзем проста гуляць, каб павярнуць свае магчымасці. Магчымасці хаця б на свае гэтыя 55-58% гуляць. Можа, нешта з гэтага і атрымаецца. Будзе бачна. Вось. А па сутнасці будзем спрабаваць атрымліваць асалоду. Вось. Таму што гульня добрая, мне падабаецца, ніколі не кіну. Карцей, пагналі. Наш першы бой заўсёды ў нас на арце, каб троху наши пальцы размяюць. Зусім трошечки. Ды звычайна я, калі узгадаю, што запускаў шестраністры, мы праважся гульню. Не гледзячы ні на што, першы бой, ён самы мярзотны атрымліваўся. Так, вось так. Опс, нашу гару адабралі. Выдатна. Ну і што ты, маленечкая? А чаму яна сюды прыехала, елка? Елка прыехала, бляха, на цэнтр мапы, каб што? Стой уже, стой. Запыніся. Эх. Во, вось гэтага хлопца трэба будзе забіць. Так, што у нас тут? МХ-1375, дарэчы, чаму ён кінуў толькі аднойчы і стаіць. Тебе ж там сколькі? 4-5 набояў. 3, 2... Оу, не трапіла. Зараз пражатка дапаможа. Вон, прожатка наближается. Гувика стоит. Добро стоит. И все, сеттер переотрывал троху, перетерпел. На тебе. Теть, ёпта. Арта есть арта. Каб яшчэ ляцела туды, куды трэба. Ну, 1375, то я не ведаю, чекни, что там с гувикою. Стоїть. Він бачить чи не бачить? О, зараз повинен бачить був би. Ти гляди, хто это у нас тут. А чому в гэты раз я не полетела вось сюды, вось? Страляў сюды, вот сюды, чаму не полетела? Ну, отсюда полетела. Курва. Не, ну наши хлопцы уже порвали. Здесь и трелик.
Таму тут нічога не зрабіць, толькі калі аглушэнне нейкае павесіць. Пыу, зноўку я натрапляю не туды, ось сюды трапіла. Пэўн табе пасрацца. Тыш. Стой! Стой, не едь никуда. Блять. Да что это будет такое? Ну, только перенабился. Собака. 14-3. Вай. Я, до речі, глядел стрим Безорда у... Калі это было? Ну и все, он сховался от меня. Калі гэта было, чакайце, ён гуляў, вельмі добра, дарэчы, гуляў на маусе, гэта быў чацвер хіба што. Ён вельмі добра адгульваў, і проста яго так гульня ябла. Ой, боже ж мой, цяжка на гэта было глядзець, там лік быў яго 15-3, усё роўно, не ў ягоную карысць, дарэчы. Вось, і, ну проста такая жудасць. Не спадабаўся бой. Адзін раз толькі заляцела. Так, ой, боже, фанарт. Але. І карацей, у яго там я глядзеў увесь вечар, там, хіба што да першай ночы. Ён паспеў за вечар гэта адгуляць, ну, прыблізна 15 баёў. А там адсотак перамог быў каля 20, такое адчуванне, сапраўды. Пры гэтым сярэдняя шкода нанесеная разам з насветам. Так, 110,5. Дзе, дарэчы, цыцка злева. То бок налева такое сабе ехаць. Але што яшчэ рабіць на гэтым танку? Трэба ехаць налева. Вось, і карацей, ну проста, баі былі жудасныя, там Безорд тильтаваць ужо пачаў нават, вось, і врэшце скіпнуў гэтую гульню, адразу перайдзем на кумулятывы. Ой, не падабаецца мне штосьці, тут фош, стерва, аб'ект са мной едзе, хто яшчэ, так, цісак, ён жа ж не заўважыць мяне, не заўважыць. Хто гэта? Он, Еча. Еча гэта добра. Так, оу, наша ЛТ памылілася. Йох гэта добра. Ну, у сэнсе таго, што ў мяне ёсць шансы яго заваліць. Так, хтосьці тут ужо стаіць. Нас мало, а Еча нешта там зупынілася і не паехала сюда. Бляха-муха. Яго КД хутчэйшае, ён стаіць. О, ВРВ, вітанашкі табе, вітаначкі. Ага, 40.05 сюды едзе. Бум табе, не, ён зняў. Адразу аглушэнне сняў. Будем чакаць. Як маешся? Добра маюся. Нешта там троху жывот мяне круціць. Але як-небудзь дам рады. Калі што, проста адскочу на 5 хвілін. Павернуся. У любым выпадку, не так кепска, як магло быць. О, глядзі, каго ўбачыў. Та ёб вашу мать, ты куды... Бля, ты паглядзі, дзе гэты прыдурак стаіць. А ён ведае, што гэты дом разбураецца? Ці не, вось гэты? Не, такое адчуванне нібы не ведае. На табе, абмяняліся. Непрабіццём. На колькі аглушэнні ён павесіў? На 12 секунд?
Трик. Дарэчы, Безорд вельмі нахвальвае гэты танк. І яго сапраўды так добра ляціць. У мяне не ляціць. Я вось заўважаю, што я калі перанабіваюся, так вот выстаўляюся, та ідзі ты ў сраку за іншую. О, 1800. Прыгажончык. Просто лепшы. Каб фугасы мелі старую механіку, я б зараз фугасам уляпіў бы яму. Так. Трэба будзе паздымаць вось гэтае ўсё паскудства, якое перашкаджае. Зараз, дарэчы, ён можа да мяне падціснуць, але хіба што мне гэта і трэба. Няхай падціскае. О, глядзі ты. Ён з'ехаў. Ёха, я маю на ўвазе. А вось і ФВ. Так, чекнув. Няўжо ніхто, насапраўды ніхто. Не ў пазіцыях усе аказаліся у гэты момант. Так. Вы ведаеце, што? Вось так зробім. Хоба! Бачылі? Бух на 700, як табе? Вось мне зараз падалося, ці сапраўды неяк набой паляцеў і не даляцеў да мяне, проста пасярэдзіне недзе спыніўся. Ці мяне глючыць уже проста. О, Фош прыехаў. Меры іх тут. Танкаў шмат, а у нас не шмат. У нас мало. Сука, кинул меня. Ты серьезно, блядь, ты борт не пробил? Дякую Богу, сраку пробивши. Ябр. Не, прикрыцця нема. Чым Фош займаецца вось на гэтай пазіцыі? Ты ж проста каманду аддаў, придурак. Ён жа 100% не ведае тут прастрэлаў праз гэтае мястэчка. Грыля зловіў. Добра. Малайчына. 2000 ўжо амаль даў. Так, что у нас наступное? Давайте, Панард. Стоп. Які гэта Панард? 90? 149. А, я ж забыўся. Так, у мяне ж адкацілі. Я памятаю, што я 100 гэтым 10-го выкачаў і нават набыў сабе ўжо. Катаў на ім, але ж гэта было падчас таго, як аккаунт быў зламаным. Таму адкацілі назад.
Можа быць, гэта апошні бой на гэтым танку. Калі так, то было б няблага. Так. Ляцім у цэнтр. У іх таксама ёсць ебр. Будзем катацца вось тут так. Бэм! Y-73. Цікаво, ці удасться без пошкодження проїхати. Ти глядzi, бляха, як яны гэта робяць, а? Я нікого не засвяціў, зато мяне засвяцілі, а? Фантастика. Давай. Ага, ось. Нечто у нас тут мало танков, 1 УДС только шифруется. Ты паскудник, а? Гэты не хоча выязджаць. Цябе ж куты добрыя, навошта ты стаіш тут проста ў хмызах? Будзеш страляць? Блей, ты не трапіў яго. Тут 100 метраў няма паміж намі. Блядь, які дурны ты просто. На своем УДСе. А хто мне распавядзе, навошта я сюда поехал? Я что, не могу поглядеть, что нема на адстрэле нікога? На палічцы. А, блядь, куды УДС падзеўся? А, УДС кар разбіў. Все, зразумела. УДС кар разбіў. А я тут катаюся, як ёлоб. Самотна. Все, хмызы. Хмызы наши, и все. У цэнтры танкаў няма, таму будзем стаяць, спрабаваць адстраляць кагосьці. Так, ну леапард, вядома, ўжо колькі разоў ён засвяціўшыся ў гэтай пазіцыі яшчэ жывы. Гэта проста нешта цудоўнае. Як такое можа быць? Дарэчы, лепш на кумулятывы перайсці, каб каро прабіваць. Сейвится гадость. Сейвится. Угу. Наше это мястэчка захапілі, лічым. Зараз тайпа з'ядуць. Сакавітага. Мы тут будем павінныя стаяць, тут ніяк інакш. Шкода ў кепскай пазіцыі у нас стаяць. Бачыце? Яго з цэнтра могуць збіць. Таму што ў каро там агляд. Ну і нахабства ябра ніхто не адмяняў, калі што. Мы тым часам всем трэлік.
Так, наши протискают, там епись. Кароу центр сустракає. Кепська позиція, до речі, для сустракання. Мінус єпісь. Наші тяжики там добре валять. Бачите, я ж кажу, кепська позиція у Каро. Сустракать тут нельга. Город. Бум, отлетел. Один и другие. Короче, ни один, ни другие. Не ведаем сапраўды, где стоять можно. Что, ризикуем? Ага, зараз. Воу! Ты опошний? Гуселька. Все. Ну, такая. Не подобается мне на клойках гулять. Что они кажали, тяжковато. Тяжковато. Літаральна ў гэтай жа гульні пад колавікаў зроблена, не так ужо і шмат мапаў, каб можна было пагуляць добра. І 5 па разам. Давай яшчэ раз. Я без рэзерваў гуляю. Зараз падрубім. Так, до речі. Мне по правым хіба што поехать, правда, не? Але хочется влево, ще раз скажу. Что у нас по броне? Есть Кано. На нашем боку 752. О, 752 нехай едет направо. Да и наш, так само можно направо поехать спокойно себе. 114 СП2, не ведаю ТТХ. Не глядел, оглядывал, ничего такого на этот танк. Я налево, короче. И Канопер так само налево, и 752 налево. Блять, люди, что вы робите? Поехали направо раз. Раз такое. И Канопер, и гэты. Им были аж сюда. Будем тут стоять, короче. Это наша фаза. Ну, павінны добра прыняць усіх, хто будзе ехаць. Калі хто будзе ехаць. Так, по цэнтры свет... О боже, 752 у якую пазіцыю едзе, бачыце? Ён едзе на мост. Курва дурная, просто ты, бляха. Полено тупое. О, 257 тут. Ихны. Давай голду подрубим. Так, у центра нема. Так, с полички меня не откидают с балкона. Я думаю, ты не полетишь. 257 помыляется у них. Ці варто? Не варто, до речі, проезжать сюда. Бачите, наши там. Бой. Трапил. Вот так. А вот зараз гэты ад'едуць назад, и мы подъедем у таким выпадку ближэй до их. Ось так, адмансавалі троху. Что, удастся попсовать им кровяку?
7-5-2, до речі, підтискається, він просто праз мост проїхавши. У гэтую позицію, дивний маневр. Не хапає кутов. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, хлопець. Что за альфою, курва? Ты уже в этом житті полетишь, ці не? Ой, я без ремки выехал. 3, 2, 1. Так, як-небудь. Гадам. У меня отшивание такое, нібо меня вынесли наводчика. Такі раскид. Бачите? Як гэта, блядь? Што гэта з гэтым танком? Ці у меня абсталяванне не тое, трэба паглядзець. Што з ім не так? Просто увесь танк, колькі тут да яго? 200 метров хіба што. У мяне увесь танк у прыцэл улазіць. Ну як так? На Е5. Разумееце? Не, я разумею, вядома, што я вырушуся. О, вітанашкі, а не то вітанашкі. Вось. Але, курва, быць так не можа. Не павінна так быць. Так, ФВ Рэмба 110-4. Давай на ББ пераводзім. Ой, а хто гэта? Нехта вылетел. Ай-яй-яй-яй-яй. Бядацтво ты. Доедуть. Оу. Ходи, який хитрий, а? Не, заганяться взаимно такая себе справа, слухайте. Але, что з гэтай позиции? 7-5-2, до речі, я подумал, что ён поедзе туди. Так бы я поехал, да, на его место, разом з ТНH. На дворі клас, то дощ, то мокрий сніг, то сонце. У нас, до речі, вчора дощик увечері йшов. Так, покольки. Угу. Цікаво, я засвітився. Ось тільки питання, чи... Ага, ось воно. Я так і зрозумів, бо іншої позиції то не могло бути. Один тільки, бачите, у 2.6.1 ніякого огляду не було, тому я не бачив бачата, покуль то і не засвітив його. Такое собі надвор'я, згодний з тобою. Але ж ти ведала, бо глядела прогноз, правда? Фошик зверху. Так, Єча. До речі, наш 7-5-2 повернувся. Будем сустракать тут этих хлопчиков. Так, переходим на голду. Бо бачата нам треба збивати. Там Єча поїхав їх збивати базу. Покуль Ремба ЦС-ку нашу доїдає. Спробуємо. Доїв. Цікаво, чи він поїде на базу. Ну, таке відчування ніби поїхав. Тому батик повинен бути моїм. Я сподіваюся, тільки Єча ж не передумала. Зараз ми тут займемо балкон.
і не свячуся, то хутчэй за ўсё ён з'ехаў уніз і паехаў таксама на базу. Дякую Богу, не разбіўся. 7, 6, 5, так, бак прыехаў. 4. І астатнія не паспеюць. Захоп. Так, але надзея на лепшае ніколі мяне не пакідае. Яна нікога не пакідае. Згодны з табою. Дарэчы, ты ж хутка павінна была быць у лекара. Праз колькі там, 20 хвілінак, не? Збіралася нас па крайняй меры. І такі сярэдні бой атрымаўся. Панард. Мне не трэба будзе гуляць на панардзе. Гэта добра. Так, што яшчэ засталося? 2 танкі. Гэта шкода. Паехалі. Ужо была? Так хутка? Так хутка, што ён табе распавёў цікавае? Вядома, не кажы ніякае. Жыць будзеш? Чорт! Блін, я спадзяваўся на іншы вынік. Потым распавядзеш, добра. Потым распавядзі. О! А вось гэта няблага. Адзінае толькі кепска, што ў мяне вежа высокая. Бачыце? А ўсё астатняе гэта няблага. А ну-ка. Так. Вось сюды. Няхай звядуцца хлопцы. Можа, пераход і молтае. Я жартую, Анюта. Ты не крудуйся, калі ласка. У цябе спадчыны няма, чаго мне жадаць? Каб у цябе са здароўем было ўсё кепска. Усё, што мы маем і так на дваіх. Вось, нічога паасобку у нас няма. Ну-ка. Так, пакуль што ніхто не з'явіўся. Я не трапіў. Паскуднік. Не, ну нашыя, вядома, сталі проста жудасна. Не зразумела. Я нешта не разумею нашых хлопцаў, якія вось тут гуляюць. Вось асабліва вось гэтага. Вось гэта што? ЛТ. Куды ён стаў? Гэты сам сабе паехаў кудысьці. Што адбываецца ўвогуле? О, бачыце? Ну і, блядь, стаяў у хмызах, нікога не чапаў і на табе паехаў. Навошта ты стаяў у хмызах? Не разумею. Так, 52 там. Ты лічыш, што ты гуляеш на... Собака. Выдатно. Трошечки перахитрили. Так, тым часам Т-67. Мне лепш адсюль зваліць, мне падаецца. РБФМ зараз атрымаю па пысе. Трэба неяк 34,85 перахітраць зараз. Пытанне як толькі.
Глядзіце, паехаў. Абаронцы. Там дэстрой, які прыкрывае іх, то бок адсюль выходзяць. Будзе кепска. Але выскачыць, я спадзяюся, у дэстроера там не дыстрактар у якасці гарматы. Так, усё сустрэла маму, пайшлі гуляць. Добра, добра. Прывітаннічкі перадавай. Не прывітаннічкі, не, пакуль. Вітанкі, во, ведаеце што? Я, дарэчы, не так даўно, трэба цікаць, бо тайп кінуў гэтую пазіцыю, РБФН тут адзін, мы на двоіх тут, вядома, нічога не зробім. Вось, наконт слова прывітанне, што там яшчэ было, чакайце. Карацей, усе гэтыя слоўцы, якія ёсць і з'явіліся у беларускай з пры. Аказваецца, гэта не беларускае слова, гэта проста адаптацыя да таго, да расіфікацыі, давайте так. Да расіфікацыі, што маюцца на ўвазе, як там, привет, правда? Во, усе ж кажуць заўсёды привет. Вось, і мы таксама пачалі прывітанне ставіць. Бляха-муха. Так, слухайце, мяне ў барабане 5 набояў. 5 набояў па 100 адзінак шкоды. Бляха, каб яму хто адвесіў плюху, то было б добра, а? РБФМ. Блядь, трэба цікаць усё. Нагуляліся. У меня такі план быў, такі план. Трэба цікаць. Ой, так. Ну і куди? Ось куди ён паехаў? Дебіла кусок. О, не. Я не такі трапны, як ви тут собі уявляєте. Ти гляді. Ой. Тікаємо. Давай, крутися. Рухавік выбілі, ён, бля, ледь ворушится. Не, ну тут пытання нема, тут пораза 100%, тому что... Тому что настроен. Чотири набої. Цудоўна. Дестройер, оказывается, гэта вось гэты, сярэдні танк. Ну, придется скипнуть барабан. Я один супраць 8. Чаму не? Короче, поехали сдыхать. Вітанкі, Аня, хух, поставив ежу готоваться, живи дед. Ну вось так неяк атрымалася пажыць. Все равно, слухайте, полторы тысячи сумы неяк выціснуў з гэтага. При гэтым... Я не разумею, вось у нас на левый фланг разом со мной поехала няшмат танкаў, зусім няшмат. Так, пры гэтым нашыя прасралі правы фланг, куды паехала значная большасць. Як так адбываецца? Як яны гэта ўмеюць, калі перавагу колькасную яны не могуць рэалізаваць? О, слухайце, глядзіце, 26 амаль што тысячаў чалавек зараз на гэтым сервере у суботу раніцаю. Ніхуя сабе.
Вось гэта колькасць людзей, якія зараз гуляюць у танкі, а я лічу, што яны паміраюць, гэтыя танкі. Не, ну я, вядома, лічу гэта па праглядах на сваім канале. Што там пакоя сколькі ён збірае, ну па 20, ну 30 збірае праглядаў. Да рэчы, недавно у Шокера убачыў, што чалавека 1100 ці 1200 сядзела на стрымы. Ай, ці я дажыву калі-небудзь за такіх лічбаў. Што гатуеш, ВРВ? Дарэчы, што смачнага на сняданак? О, снайпер, прывітанне. Прывітанне табе, шаноўны. Вітаю цябе. Як тыдзень прайшоў? А, дарэчы, не скончыш. Прывітанне. Чаму прывітанне ці прывет гэта не нашае слова, не беларускае. Таму што яны хоць корань і маюць вітаю ад лаціны, але не, як гэта, не свойственнае, неўласцівае, неўласцівае моўным асаблівасцям мовы нашай беларускай. Востры суп, кары ды смажаная паляніца, в сэнсе. Навошта ты клубніцы смажаш? Паляндвіца. Паляндвіца. Паляніца. Ты смажаш паляндвіцу? А навошта? Яна што, у цябе сырая? Ты маеш на ўвазе гэты... Тут у Польшчы завецца скабам гэтае мяса. Ой, а куды я паехаў, бляха, дурнеш? Туды налево. Таймінгі. Таймінгі з іншага боку срацныя гэтыя таймінгі, бо ў мяне благі танк для гэтай мапы. Тут трэба неяк па-іншаму рэалізавацца. Вось бурасік, так, бурасіку падыходзіць гэтая мапа, і каб пасвяціць, оп. Цікавы ён праехаў, правда? Пум табе. На жаль, ён запыніўся не з гэтага боку. Так, хто тут? О, глядзіце, што тут зрабілі, пагорачак. Каб не свяціць варожую баску. Давай, шмаляй па дэфолтных мызах. Вось, сырая паляндвіца. Так. Як кажуць, добрае мяска. Добрае мяска. Мы, дарэчы, калі пераехалі ў Польшчу, вельмі былі здзіўлены, ведаеш чаму? Таму што тут ось гэтая сырая паляндвіца, яна каштуе на ўзроўні, як звычайная лапатка, напрыклад, ці карак, ну, то бок гэтая задняя нага. Вось. Ну, сырая таксама маецца на ўвазе. Мы про... Ой. Два шоты і ў ангар. Я ж кажу, бляха, кепскі танк для гэтай мапы. Вось, і карацей, і адбіўныя рабіць. Ай, смаката, ты што, проста. Купіш сабе гэты кавалачак, а ён тут, дарэчы, каштуе 8 злотых. Ну, давай так, 9. 9, звычайна 10 злотых на скідцы. На зніжцы, прабачце. На зніжцы. І ось, купіш сабе гэты кавалачак. Просто нагатуеш сабе з аднаго кавалачка, там прыблізна 50 адбіўных, не жартую, звычайна там каля 30 атрымліваецца. І потым ясі гэта з чорным перцам, просто соллю, трошачкі мукі, каб зрабіць такі тоненькі кляр. Ай-яй-яй, просто абажаю. Дарэчы, можа мне падацца на правы бок, і не хачу. Насамрэч, бачыце, колькі там стаіць людзей? Не, там скарпіён паедзе. Злева стаімо, значыцца, паедзем на левы бок, станем.
Будем чакаць тых, хто памыляецца. That tank to your right, I challenge you to do everything you can to support them in this battle. Вось. Каб перавесці на грошы, нармальныя грошы, 10 злотых гэта прыблізна 7 рублёў. І вось гэта быў шок для нас, што свініна у Польшчы каштуе танней за птицу. Любую, будь-якую. Так, елка там. Ну, у вас кошт прывабнейшы. Так, тут увогуле свініна каштуе просто такія грошы, што грашыма называць неяк сорамна. На табе, блайнда, не трапіў. У каменьчыкі паляцела. Схаваўся тут. Так, карацей, глядзім. 5, 4, 3, 2, 1. Павінен быў вылезці. Давай глянем. Пэу, можа і трапіў, дарэчы. А ну выходь. Покажися. О. Давай, цицку. Та трапляю цицку, но... 3, 2, 1. Так, пробил. На 385. И он там уже заехал, правда, за скалу этого. Где там хлопчик стоял? На тебе еще. Як ён учасно выехал. Сука, глядите, аккурат паміж перанабіваннем. Просто. Давай еще раз. На табе. Мінус рухавік. Але ён паспее схавацца, бо 7,5 секунд гэта шмат. Во, стой. Ну бля, ну 367, ну ёб твою налево, ну. Мог бы уже и добрать. Ух ты, 7 глядачоў на ютубе, вітанне, усім добрай раніцы, калі што. Хаця, калі вы глядзіце мяне з Беларусі, то у вас ужо і дзень там. Плюс 2 гадзіны, акурат такі апоўдні. Ну, дзе ты там? Ён жа сюды прыехаў, штось я не тое гляджу. Так, там елка, але елку сустрэнуць і боршч, і скарпіён, я так разумею. Вось гэтыя хлопцы. Вось гэтым. А ну, давай яшчэ. Эй, елка, ходзі сюды. Гэта што такое? Просто так стаіць. Опс. Реакція. О, реакція. Так, людзі засумавалі без твоих стрымоў. Ну, калі так, то просто, бляха, ты што? Ты мяне не тое як лагодзіш, а просто хутка давядзеш да аргазму такімі словамі. Што людзі па мне сумаваць пачалі, пакуль я не стрымлю у працоўныя дні. На табе, постой краху. Яшчэ раз обновіце. Не обновілі. Так, трэба троху ўперад. Мяркую, што тут уже ніхто не выйдзе, а мы будзем кантраляваць вось гэты выезд яшчэ. Ага. Глядзіце, яны на цэнтр мапы змясціліся, усе, хто быў тут на гары.
Так, кап цябе, бляха, нейкі слуп там перашкодзіў. Паехалі, мы сюды унычку гэтую станем. Блядь, хлопцы, што вы робіце? Капца, ты паглядзі. Просто ўдваіх падохлі. Аднаго 34-3. Адступі, не едь туды. Ой, гэты хмызавы геймплей. Так, ось, адзін і другі там. Добра, няхай сябе выходзяць. Стримерский оргазм, ну. Гэта, слухай, твае словы як пацверджанне таго, што можна атрымаць оргазм праз вушы, ведаеш? Ты нібы такое нешта добрае, прыемнае нагаворваеш у вушы і проста у выніку на табе. Так, усё, 2 ПТ, 1 арта, яны ўсе будуць вось тут. Эх. Давай! Не поспел. Собака. Лiterально не хапила 10 секунды. Я бы так мовіць ведаю. Магчыма. Так, як я казаў, мне патрэбная хвілінка, пачакайце. Let me take you back to a time when love was as precious as diamonds, where if you search you would find it. I know that times have changed, but I don't wanna play no games, baby. I'll treat you different, show you commitment. She might be my baby, let me love you crazy, let me hold you down like gravity to the ground. Oh, you might be my baby, I ain't gonna be shady, I ain't messing around. Let's fall in love. I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay. Let's fall in love. I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay and give you that red, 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 swoop love, red, swoop love. Give you that red, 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 swoop love, red, swoop love. This ain't gonna be no broken promise, no show, girl, I'm just being honest. I'll give you what you've been missing. Kisses in the rain, I'll love away your pain. That is all I'll be, I'll give you. No reason to go back on my love. I'll hold you so tight to be snug. She might be my baby, let me love you crazy, let me hold you down like gravity to the ground. Oh, you might be my baby, I ain't gonna be shady, I ain't messing around. Let's fall in love. I won't
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking negative bull, yeah, we could be taking control. A negative bull, yeah, we could be taking control. A negative bull, yeah, we could be taking control. Так, я на месцы. Дарэчы, я тут бачу, што мы прокачаліся, не? Так і ёсць, так і ёсць. Супер. 2 мільёны купляю. Нават глядзець не буду. Купляю просто наступны ўзровень. Чакай, гэта мы трэба. Так, адзначыць як асноўны. Усё. Так, я хочу все ж таки зняць гэты X2 з Шкоды, а потым мы перакінем экіпаж з DS-03 на STRV-103. Так, у нас 3 ЛТ, ворогу адпаведна таксама 2 арты. Даже нават не ведаю. Дакладна не ў правы бок. 100% не ў правы бок. Трэба неяк адгуляць па цэнтру. За дом стаць, паспрабаваць. Хуткасці, мабыць, толькі не хопіць. Яшчэ і гэтая пашвара едзе. Давайте паспрабуем па сейву адгуляць вось тут, ад гэтага дома. Глядзіш, а гэты... Так, мінус 1 ЛТ ворага, гэта вельмі добра, у нас таксама гэта кепска. Ці што тут быў? Я што, увесь гэты час свяціўся, ці што? Так, але, глядзіце, за кошт таго, што я высокі, я засвяціў гэтых вось хлопчыкаў. Ну вось, арта шмрыць. Арта проста кідае блайнды зараз сюды. Угу. — 88, ну, як вам? Ой, каб гэтага хлопца хто засвяціў, а? Давайте перанаб'емся. Вось гэта я ўчасна перанабіваюся. Добра. Я б сказаў, нават выдатна. Так, Су-152 надстрэліў нас. Угу. По центру, по центру, по центру. Але хто... Заебись. Отдай мыша. Не, я не выходил, слухайте, я у музах стоял. Цікаво, як мяне высветілі. При гэтай мы не засвяціліся ні Су, ні Ісу, ні одна, ні другая.
Да. Так, добре, по сутності гэта ж апошні, правда ж? Давайте сядаем пафарміць троху. У нас 5900, там, мабыць, некая десятка ўжо саспее нам, каб купіць сабе. А для гэтага спатрэбіцца 6 мільёнаў 100. Не абы што. Так, АМБТ ў топе з 8. Ці паехаць нам на цяжкі фланг, мабыць, ёсць у гэтым нейкі сэнс, бо там што? XM 57 можа толькі сапсаваць усё. Ці паехаць налево? Поехали. Мы злева стаімо. Такое сабе. Арты нема, поехали налево. Никто не дапаможа? Елочка только едет. Елочка. Не. Яшчэ одна ЛТ едет. Да все не тое, хлопцы. Ну, я ж кажу, что это все не то. Номад, до речі, шапатак. Ну ось і все. Ой. Ну давайте, по черзі. Не треба тільки кидатися. О! До побачення коси, давай, снайпер. Давай. Ти може не їдь туди, а? Бо їх до холер танків там. Бум, на тобі. З одного стрелу просто. Як ти не трапив? Ой, треба ж, до речі, змінити налади. Графіка і ось так. Так. Гэта яшчэ нешта танкануць можа. А мне, на жаль, тут нічога не свеціць апроч пашкоджанню. Астрон Рекс прыехаў на нас. Так. Дропнул, ВРВ дропнул. Все лишнее сыходить потиху. $489. Он уже шотный. Поехал, бляха. До речі, у мене... 469, а його 89. Так, яны центр добрали у нас. Все добрали.
У-у-у. Што, Хсор? Не атрымалася, так? Аперацыя капкан не прайшла. Ты глядзі, хто там у нас, а? Шапатак троху дзіўны. Ён катаецца ў прастрэлах толькі ў шлях. Та ідзі ты ў сраку, ну насамрэч, ну гульня, блядь, магла б ужо і даць забіць. Звёўся ж. Паскуда. Так, зато той трапляе, прабівае, пасраць. Нягледзячы на тое, што мы абодва... Блядь, ты сур'ёзна, Шапатак? Ебанутая ты... скаціна. Блядь, придурак. А не беларуская РВД, не, няма, на жаль. Гэта еўрасервер тут не завезлі. Яны перакінулі усё апроч беларускай мовы на еўрасервякі. Вітаначкі, дарэчы. Вітаначкі табе, добрай раніцы, суботняй. Таму гуляем з украінскай. Гаўно. Так, што яшчэ? Шкода ў баі. Дарэчы, трэба рэзервы падрубіць, каб фарм пайшоў. О, так, з дзявяткамі. А што сярод дзявятак? 2 ПТ, стандарт Хсор. Можна ехаць направа, дарэчы. Можна ехаць спакойна. Так, прабач. Т-17 параза. Непрыемна, але ніхто не адкідвае, дарэчы, бачыце? Чум-чум-чум только выставляецца, і шкода атрымала ўсё ж такі, дзякуй Богу. Слухайце, можа і мне ў цэнтр упасці? Я бачу, што іх на ПТ, бачыце, дзе стаяць? Ну, а ў іх па цэнтру толькі Ебар і шкода. Можна упасці, мне падаецца. Блядь, ён усё падох. Тут стандарт. Не-не-не-не-не. Не-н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 е. Я туды не поеду. Там же 3 танки. Бумц. Шотик ёсць, шотик ёсць. Так, ну Хсор падаць не будзе. 5. Иди сюда.
сходжки, сходжки, сходжки. 4, 3, 2. На, альфа не пройшла, але добрали. Так, поехали, Ксора. Ха-ха, уже нема Ксора. Скуль. Покажешь? Не покажем. Засвятился? Не засвятился. Цікаво. А ось воно. А ось воно. Так. Футюрик. Давай. А футюрик не дає. Футюрик просто стоїть і світить. Так, 1353. Барабану не хопить у меня. Ага, просим его. И 600 пройдет. Коли что. Оу, с подпалом. Что ты, что ты. Як я люблю, коли так просто подъезжаешь, и я гэтая паскуда поспеваю тебе засветить, а ты его... Серьезно, блядь. Тут стоїть. Да і похеру, все равно гэта перемога. Так, пайшлі. Т-17 трэба неяк перамагчы. А была нейкая мапа з Менскам, яе таксама не перанеслі. Усе мапы, якія маглі выклікаць, так бы мовіць, абурэнне заходняй аўдыторыі, яны не былі перанесены. Сярод іх расійскія мапы, типу Сталінград, типу там яшчэ нейкія ёсць расійскія гарады, і у тым ліку Менск не пераносілі. Бо яны баяліся. Гэта калі што, я для Ютуба паясняю зараз, гэта на Твічы пытанне ад карыстальніка. Вось. Ну, карацей, так падлічылі, што танк будзе надзейней, танк будзе бяспечней. А паколькі у мяне хуткасці няма, мы поедем сюды, будем перахопліваць ЛТ. Спрабаваць, дарэчы, бо 1375 не надта моцна адрозніваецца ад мяне па хуткасці, але ўсё ж такі трошачкі хутчэй. І можа стаць у музей раней. Так, Шельма едзе па хмызах, ВЗ налево. Т-10. А вось 1375, ты глядзі. Тут галоўнае неяк ЛТ ўсё ж такі высвеціць усё. Хтосьці едзе ў іх тут. Гэтай па зелёнцы. Тут мне няма чаго рабіць ужо. Цяжак неяк нават вылічыў, што ён тут. Ці ты проста баішся, што ён тут? Так. Ну што, давай паспрабуем. Гэта дурная ідэя ўсё ж такі. Як на мой погляд. Бля, ты долбануты ці што? Ён просто па хмызах лупіць. Ну паглядзіце на іду, што ён робіць.
Не падабаецца, слухайце, не падабаецца мне гэта. Не падабаецца. Ведаеце што, паехалі сюды. У мяне была такая на пачатку ідэя, калі я нікога не заўважаў, мяне засвяцілі, то трэба зараз у горад праехаць, спрабаваць вось 1375 забраць. Бачу, што ВЗ таксама едзе. Да яго, магчыма, мы ўдваіх. Немагчыма, 100% заберам, гадзіна толькі, каб ён дачакаўся мяне. 130, 560, гэта з гары яго б'юць. Мінус. Ах ты, сука, ты паглядзі на яго, а? А вы не свеціце? Вось ты стаіш на ДЗТ, ты не бачыш яго, вось Т-10? Сур'ёзна? Ці гэта жарт нейкі? Адсвяціўся. Нішто сабе, бачылі, як цяжкі танк адсвяціўся? Проста калі быў у аглядзе, там што так хмызікі пабудаваныя, што... О, незвычайна, незвычайна. Так. Как цябе, ты паглядзі, што гэта такое? Чоппер. Так. Пачакаем трошечку. Не трапіў. Блядь, заляці, малю. З 5-1 толькі набыць заляцеў, ну як так? Ага, угу. Вось. Трэба вяртацца. Трэба вяртацца, каб свяціць гэтых цяжыкаў, вось гэтых. Можа ўдасца нават пацэліць каго, напрыклад, Т-10. Так, блядь, вось гэта агляд. Вось гэта агляд у хлопцаў, а? Паскудства. Я ж казаў, не падабаецца мне гэтыя якіны. Піксель бачны. І ўсяго ж. Будзем свяціць як-небудзь тут. Ну, давайте, трапляйте. Ой, барабан аддаў і здох. Дарэчы, Т-34-1 нават і не бачыў, хіба што сюды ўрываюцца. З падпалаў. Адразу атрымаў. Зазвяціўся і здох. Нічога, бывае. І такое здараецца.
Так, тим часом, мабуть, тест перемоги був. Це приємно. Так і ось, пораза вже прийшла. Не лепшая мапа для гэтага танку, але далёка не горшая. Паехалі, будзем спачатку цэнтр кантраляваць сюды, потым, калі што, змесцімся туды. О, до речі, 3 глядачі на Твічі, 4 глядачі на Ютубе. Падкажыце, калі ласачка, што ўвечары пастрыміць, бо ў мяне ёсць на выбар. Пакрокавая стратежка, не РТС, а стратежка. Старая, олдскульная, прыскульная, карацей, але вельмі варта ўвагі. Гэта 100%. Оп! Пачыніўся. Вось. Другое. Ёсць экшн, не РПГ, просто экшн гульня па коміксах, якая рэлізнулася на ПЦ, а да гэтага яна была ў 23 годзе рэлізнута на PlayStation. Вось. Трэцяе. Зразумела, Евротрак сімулятор. Куды ж без яго? Без яго нікуды і ні з кім, і ніколі. Што там яшчэ ў мяне ёсць? У мяне яшчэ ёсць экшн РПГ, стралячка, проста найлепшая за ўсе часы. 3 часціны, але пачнем з першай, калі што. Калі хто не здагадаўся, гэта Mass Effect. Вось, Mass Effect. То бок, калі што, пішыце, любыя пажаданні ухваляюцца. Я таксама хачу. Стой. Ты глядзі, ён праз за мяне убачыў. Крыўденька, што мой танк свеціцца праз хмызы. Гэта непрыемна, так не павінна быць. О, нават ужо 4 на Твічы. 4 на 4. Ты глядзі, Твіч у мяне як падрос. Так што, хлопцы, дзяўчыны, хто тут ёсць у чаціках жывыя? Напішыце, калі ласачка. Бо я сам вырашу. Без вашай падказкі. А гэта ўжо будзе зусім іншая гульня. Так каб цябе, бляха-муха, яшчэ і гармата не падымаецца. Ну, у сэнсе таго, што яна не заўсёды на паўшостага, але ёсць такая асаблівасць у МБТ. Так, дзе-то тут ёсць? Нема яго тут. Так, Хары. Хары тут прыхаваны гэтым схілам. Добра так прыхаваны, слухайце. Трэба было справа ехаць да яго. Каб хлопцам нашым дапамагчы. 552, ой. Гэта мяне напужала троху. Пацеліў. Памылковы рух. Памылковы. Давай олдскульнае нешта. Так, 16 атрымліваецца. Гэта што ты маеш на ўвазе? 16. Нешта я згубіўся.
Отказ на 4. А чаму не all-wheel drive? 4х4 гэта ж АВД. Асабіста я ніяк не магу разабрацца, што такое экшн ці экшн РПГ, ці рагалік яшчэ, які толькі мобы ведаеш. Ага, то бок ты вось спецыяліст разам з ВРВ па мовах. А экшн РПГ гэта калі у цябе актыўнае дзеянне з добрым сюжэтам, кшталт, ведаеш, які той жа Mass Effect. Пры гэтым пры ўсім апроч актыўных дзеянняў заўсёды, то бок у цябе ідзе гульня ад бойкі да бойкі. Вось, як баевік, дарэчы, баевік, ведаеш жа жанр такі ў кіно. І там таксама ад бойкі да бойкі, паміж бойкамі нейкі сюжэт паказваецца. Вось гэта экшн па сутнасці. РПГ гэта калі ў цябе ёсць магчымасць нешта пракачаць, нейкія навычкі, нейкія там скілы. Вось, звычайна гэта маецца на ўвазе, што ты можаш зрабіць нешта большае, апроч пары навычак. Ну, але зараз РПГ называюць проста, калі ёсць нейкія пункты дзеля таго, каб скарыстаць іх на ўласныя, на паляпшэнне ці ўласцівасці. Вось, калі спалучэнне гэтых жанраў ідзе, то атрымліваецца экшн РПГ. Так, рагалік. Рагалік пайшоў ад roguelike, такога слова, спалучэння слоў. Вось, roguelike гэта калі ад цябе патрабуецца праходзіць хіба што, магу памыляцца, але патрабуецца ад цябе праходзіць адну і тую самую лакацыю, каб пракачацца, каб здабыць неабходны досвед і прайсці далей. Хаця гэта можа быць і Souls-like. Ну, выходь. Што, нема ніякіх танкаў тут? Ой. Это тяжемение хима что засветили. Не, ну ты погляди, он только повернулся и все, я его пробить не могу. Ничто себе, з вертухи приехал, плюх, готовы. 122-44, ты погляди на гэтага, га? А ну стой. Ну, до речі, ёсць гэтая ПТ, яна не такая трапная. На жаль, ён ацвяціўся. Гэта азначае толькі адно, што трапляць мала, прабіваць трэба. Давай, родный, давай! Блять, давай, едь! Курва! Як мне пошанцевало. Что не пробили двойчы. Як пошанцевало, ёб твою налево мать.
Ты сур'ёзна? Вось гэта гульня мне падкруціла зараз. Бля, ну я свяшу сам для сябе, нібы. Бо наши не гуляюць, наши не гуляюць. Сидзей чамусьці тут. Чаму ты тут? Таму што яна не хоча паміраць адное. Так. Пры гэтым пра ўсім неяк трэба. Неяк, ну нашая там добра. С-51 ужо бачылі. Ну, бачылі Нергала. Яшчэ трэба вось гэтага хлопца ўбачыць неяк. Вось, Нергал ёсць. О, усе тройка. Ты, придурок, куды ты страляеш? Ты бачыш, што на базе ў нас робіцца ці не? Так, трэба цікаць. Contradictions мяне заб'е. Отступай, отступай, отступай. Цікай, бо ён сюды едзе. Так. Ось гэтага хлопца. Не трапіў, не трапіў. Мне галоўнае, каб зараз гэты вось. Ага, вось ён. Так, слухайце, Contradictions, ён жа ж... А, ён з двустволкай, ён можа дабраць. Уваліць з двух гармат і ўсё. І мне гамон. Так, CDA добра зрабіў. CDA добра зрабіў. Так, ну нічого. БТУ павінна дабраць все ж таки. Калі не, то я зараз пад'еду, дапамагу. О, так, Souls-like гэта тычыцца складанасці і механікі, як у Dark Souls. Так, менавіта з Dark Souls і пайшло Souls-like. Цікава, што калі наберу 600 гледачоў да канца тыдня, за 2 дні цалкам мажліва, чаму не? Я упэўнены, што ў цябе можа атрымацца. Бой, перамаглі. О, CDA, дарэчы, ваяра зрабіла. Малайчына, малайчына. Нергал, ці хто там, Contradictions быў 6-м. 600 можа быць. Вельмі, вельмі ў гэта веру. Так, ну што, паехалі фарміць. Паехалі фарміць. Яшчэ трэба, дарэчы, на Е75 пагуляць, давно не гуляўшы на ім. Трэба неяк усё ж такі гэтыя 3 адзнакі ўзяць. А то ўсё не атрымліваецца ўжо колькі гадоў.
Гэта ў цябе, дарэчы, атрымаецца сотку гледачоў з 500 до 600 набраць за колькі? За месяц хіба што? Не за месяц, за 2. Толькі лепш казаць не гледачоў, а ўсё ж такі падпісчыкаў, бо прагляды ў цябе ўжо даўно. За месяц і 5 дзён. О, бачыш? Яшчэ правільна адчуваю. Дзесьці так. Бо у цябе ж праглядаў там было ўжо даволі шмат. За ўвесь час існавання там. Так, ну паколькі мы на 8 узроўні, ды пры гэтым яшчэ у апошняй траціне спісу трэба будзе стаяць. Патэшыць. Нічога тут не паробіш. З маёй рухлівасцю, з маёй магутнасцю нічога тут не зрабіць. Так, о, не засвяціў, ён сляпы. Та ёб красота. Так, Т-69 адкідаўся. Тортика я правіў толькі ў бок ды ў зад. Больш нікуды. Нават гэту ягоную вежу камандзірскую я не прабіў. На жаль. Галдаю. Трэба будзе пуляць. Та ідзі ты ў сраку, блядь. Такое мгненне просто. Так, концейвер, так? Концейвер. Штосьці невядомае. На жаль, тут нікога не засвяцілі. Я пастраляў бы іх, яны ж мягенькія тут павінны быць. Сам сабе свячу. Химера. Т-69, ну что такое? Ён увогуле туды не глядзіць. Я каму свячу? Так, гэтага забіраю з барабана, гэтага таксама забіраю з барабана. О, 400. Добра альфа, дарэчы. Так, проляцел один набой, гэта азначае, што як мінімум одна АПТ стаіць на варце. Ось так, выдатна. Ага. Так, трэба, мне падаецца, наступны барабан усё ж такі галдою зараджаць, бо няма сэнсу тут супраць гэтых хлопцаў. Так, наша, слухайце, 7-0. 7-0 вядуць. Мне падаецца... О! Вось так, выдатна. І адразу галдовы барабан зараджаем. І трэба будзе ўрывацца спачатку з гэтага канцэвера. Потым, можа, Крейслера. Адзінае, на жаль, 40 з херам там секунд перанабівання. Ой, доўгае МБТ перанабівання ўсяго барабану. На адкаце. Вау, XM, ты просто Стас, ты разумееш гэта? На. Все, поехали ўперад. 3 танки, один павінен быць на балконе. Бо 2 у засвеце тут унізе былі. Хімера паскудная, бачыце. Робіць нешта незразумелае. XM, дарэчы, там быў, бачыце. Вай!
Што я табе зрабіў, ну? Ну як так? Ну як не прабіўшы? Ну... 2300, неблага. Вось каб яшчэ правы фланг наш не перамог, то было б значна больш. Але каб правы фланг не перамог, я б зараз пад'язджаўшы б да гэтага тортика. Ён бы мне усадзіў паміж булак. Балюча б было б на 700. Так, паколькі ў нас іншых прапаноў не паступала, толькі ВРВ выказаў сваю надзею, што гэта будзе олдскульная. Значыцца, у нас будзе стратежка пакрокавая на вечар сёння. Ну што, гару? Паспрабуем засейвіць гару. Е25 полетела ўжо. Скваль полетел. Дарэчы, скваль. Гэта ж чэшская, то бок нешта падобнае на шквал павінна быць, праўда? А ў мне ўсё у галаве чамусьці яго сквалем. Тыпу, гэта як скандынавы, сколь. Адзін аднаго віншуюць там, калі... Ну, блядь, ну ты... Якой халеры? Стаў ён сваёю сракаю тут. На табе. Я сам не чакаў такого. Курва, столькі. Глядзіце, блядь, 34 танкі праехало, ніхто яго не засвяціў. Только калі я праязджаў такі, хопа, Крайслер стаіць. Хоп! Падабаецца? Спадзяюся, што так. Божух, ну я танкую, як бог. Чоппер. Чоппер стаіць нейкі. Так, іх прикрываю. Ой-ой-ой-ой-ой, вы паглядзіце толькі туды, што там робіцца на гэтым фланзе. Так, а дзе ў іх тут? Хто? Не-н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 е. Так не павінна ляцець, так не павінна быць. На. Комет 6-го ўзроўня, правда? Не, 7-го. 7-го ўзроўня. Ён танкануў. І ён танкануў з сабака. Просто самка сабакі. Што яшчэ магу сказаць ад яго магчымасцях? Так, хутчэй за ўсё ён толькі галавою тут свеціць, правда? Так і ёсць. Але тое, што вось гэтаму хлопцу 2 разы пашанцавала, ну, гэта вядома. Ой... Гэта, вядома, пашанцавала. Іншага не павінна быць. Давай, выходзь. На. І ён прабівае, вядома ж. Ты, блядь, сур'ёзна? Ты сур'ёзна? Ну, гульня, ну... Калі хто не ведае, у Комета там роскіт просто жудасны. Калі вось так вось вошкацца ўзад уперад, разумееце, што ён яшчэ больш становіцца. Конечно, на яго можна упасці зверху. 1357, 2 ПТ прикрываюць. Дзе яны? Дзе гэтыя ПТ? Мне падалося, ці ён праз скалу зараз пракінуў. Гэта што за халера зараз была?
Блять, ты просто немагчымая, бля, гульня. Нарэшце. Ён сваю галавою 3 набоі танкануў. Трэба паглядзець, дарэчы, не ведаю толькі, ці пакажуць мне гэтую статыстыку, колькі ён нам танкануў, але на комеце больш за 1000 натанкаваць, ну гэта просто цуд. Не, трэба сюды ехаць уніз. Вон, бачыце, шквал тут, 3, 2. Тун! На тебе пяткой по носе. Цивилизация першая? Не. На мой погляд, лепшая стратежка за першую циву. Дарэчы, у циву я гуляў шмат, і, на мой погляд, лепшая частина гэта 4-я. Вось просто best of the best. Вось, усё астатняе, ну такое было. Давайте на Е75 погуляем. Один боёк. Вось. Гэта будзе іншае. Яна, ведаеш, якога часу прыблізна, як Warcraft 3 выйшаў. Ось недзе там. Недзе такое. Як ты разумееш, РВД гэта не Warcraft. Гэта не РТС, зноў паўтаруся. Гэта пакрокавая стратэгія. Мне вельмі падабалася. Я двойчы праходзіў вельмі даўно. Апошні раз гэта было, я ўжо казаў, учора. Там 14-16 год прыблізна, калі я праходзіў апошні раз. Так, мы едем направо. З маёй рухлівасцю ехаць налево. Гэта не тое. Так. Конь. СТРВК со мною, гэта кепска. Давай со мною. Конь, поехали. Мало мяса едзе сюди. Давай, ты ж рухаўся там, я бачу. Все зразумела. Ну, трэба становіцца ў прыёмку. Я упэўнены, што трэба паціскаць, бо ў мяне дах мякенькі. Вось каб тут побач з 263. То было б няблага, але. СТРВК падціскаю, ну, давай. Что это такое? Просто ухляпал. Не. Так, где ты там? Так, Е75 там. Стой, не ворушися. Ну, блядь, ну якая скала? Ну, глядзіце, як он... Ну, просто, ну, цудоўны супраціўнік, як ён стаіць. Зараз ён добра стаў. Бздынк. Ух, просто. Жудасць. Так, я бачу ВЗХ з правага боку там кідала. На табе блайндом. Пакуль што добра яны стаяць тут. Бачылі? Рикошет ад вежы гэтага у Е75 паляцеў. Як жа ж кепска ляціць. Ай-яй-яй.
Не, ну тут бессенсовно, мне падаецца на такую адлегласць кідаць. Давай паціскаць, бо СТРВК не бачыць ні ВЗХу, нічога такога. Ух, цэнтр нашыя прасралі. Трапіў, ага, правярай. Так, наши центр просрали. Так. Тут есть некий пагорак. Цікаво, ці ён ратуе мяне ці не. Як тигр прокатывается бесплатно по мосте. Леопард, давай, подставься. Холера не подставляется. О, дякую Богу, залетело. И его так само. Так. Куды? Куды ты отступать збираешься, а? У нас на всіх флангах уже срака, разумеешь, ці не? Так, Рэмбо, БЗ. О, уже на базу приехали. Просто... Командант verwundet. Опачки. О, як залетело добре. Так. 14-4. Тим часом. Вертаємося на МБТ. Неяк веселей їм було. Чым скончыліся спробы зрабіць танчыкаў спартыўную дысцыпліну. Дык, па сутнасці, яны ж кінулі гэтую справу даволі даўно. Вось, і яны зараз праводзяць турнір, калі мы кажам пра ЕУ, гэта Onslaught называецца па-ангельску. Гэта, па сутнасці, гэтыя камандныя баі, якія зараз праходзяць, там і мапы іншыя, і ТТХ танкаў іншыя, і некія там выведка ёсць, кропкі захопліваеш, там выведку дае, артылерыйскі удар дае, ну, карацей, вось такое. Пакуль што на еўра, па сутнасці, ніякага кіберспорту няма. Яны яшчэ зрабілі 15 на 15 кіберспартыўным чамусьці. Чаму так? Халера іх ведае, чаму 15. Гэта проста, мне падаецца, недарэчным. Такая колькасць гульцоў, ты проста не паспяваеш за імі усімі назіраць. І тыпу бой пачаўся, і ты такі садзіш сабе ва ўсе бакі глядзіш, па сутнасці потым толькі, ну так, перамога, не так, паразы. Ну і ўсё такое. Крацей, нічога добрага не адбылося. На РУ серверы, наколькі я ведаю, яны нешта там робяць. Не сказаў бы, што ўдала, бо з-за таго, што іх адрэзалі ад усяго света іншага. Ну вось, перанабілася толькі пад самы канец. Адрэзалі ад усяго света іншага, у іх своя асаблівая атмасфера зараз стала.
даволі непрыемная, кіберспартыўная. Там нейкія 3 лігі яны зрабілі, штосьці там у гэтых лігах. Чаму гэта? Чаму? А, таму што ты проста хочаш тут устаць. Ну, пытанняў няма, гэта ж, ну, шляхетны такі. Не пробиваем. А, тут минус 2 танки, 8, что? Просто. Бачите, ззаду Хсор подъехал. Я на минимапу не глядел. Пум-пум-пум, по мне скинулись и до побачення. Не, тут гамон, тут 100% не вытягнуть. Яны заціснутыя усе тут стаять. Бачите, вось выключенные з бою 3 танки. І ўсё. А на прыкрыцці нема, канвей разам з Хсором бавіцца. Вось, а вяртаючыся да кіберспорту, пакуль нічога, ні халеры, ніхто не транслюе, ніхто нічога не робіць, таму невядома, чаму яны прыкрылі гэтую актыўнасць. Мне падабалася, як гулялі у кіберспорце, калі гэта было вось у той момант, калі Наві было, Helldivers былі, вось усе гэтыя каманды, хто там яшчэ такіх повылетала ўжо з галавы, блакітная памята нейкія былі. Вось. Добрыя былі каманды, добрыя былі баі 7 на 7. Было прыемна за гэта назіраць. Дзіўна ў той час, калі быў танкавы кіберспорт, адразу мяне здзівіла, што калі каманды пайшлі у танкі, яны ж хацелі сабе проста долю ад продажаў вось на гэтыя кіберспартыўныя мерапрыемствы. Яны ж за гэты кошты жывуць. Ну, тыпу, напрыклад, ёсць каманда Наві, у якой там кожны год мяняецца скін. Гэты скін наўпрост дадаецца да гульні, адсотак ідзе ў каманду, адсотак ідзе ў Wargaming, ну і астатняе там на гэтыя на падаткі ідзе і гэтак далей. Але ВГ адмовіла. Я не разумею чаму, бо гэта проста грошы з паветра, навошта яны так зрабілі. Вось ужо ў той момант, а гэта было, мабыць, 15-й год, 16-й год. Вось, на той момант стала ясна, што штосьці тут не тое. І чалавекі, людзі, якія адпавядаюць за развіццё кіберспорту, яны проста займаюцца нейкай хуйнёй, па-іншаму я не скажу. Бо гэта не было падобнае на спробу развіцця. Ай-яй-яй-яй, мне падалося, яно заляцела. А яно не заляцела, бо мне падалося. Ха, як я выкруціў. Конь не прабіты, калі я трапіў? Што? Недзе там на мікраміліметр, мікрапіксель яно змясцілася і ўсё, і не трапіла? Ну гэта ж не добра так рабіць. А ось так добра. Так... Новый карыстальнік чата, у вас з'явіўся бот у чаце, кажа Twitch. Пёс. Самка собаки. А ну выходь. Я тебе плюху повешу по ушах. Все, съехали. Так.
Яны подтиснули наши. М103. М103, ты где? Где-то небеспечно стоять, бо яны. Ох, просто киберспорт. Стрел был на 540, але не на 540. Стрел был, блять. Вось гэты мог быў дурны, прабачце. Я нешта пра яго забыўся. А вось мне ў дах прабівалі. Піў. А я прабіць не прабіў. Так. Не варта яно было гэтае. Так, у нас чамусьці одна АПТ стаіць, сумуем. У нас на баске, я маю на увазе. Оу, и такое здоровится ушко. Коли ты обороняешь базу только, а не уходишь гулять. Шапатак, Скорпион. Ух, не подобаецца мне гэта ўсё. Наши ў цэнтры паздыхалі ад тых, хто знаходзіцца за ракою, бачыце? Гэта вельмі кепска. Застаўся только 110-й. Шельма там чамусьці кантралюем. Пры гэтым, хто гэта у нас там? Канжа ПЗ 105. Канжа ПЗ 105. Вядома, што неблагая ПТ, але толькі не для гэтай мапы. Едем адсюль. Трэба сустракаць вось гэтых хлопчыкаў, якія толькі што шельму завалілі. Ну, вядома, трэба неяк дапамагчы. Было б каму толькі дапамагаць. Эх. Тут нема прастрэлу. О, ужо нехта свеціць. Эх. Ладно. С трох боков. Трын-тын-тын. Так, я все думаю, до якої години погуляць. Може ще годинку і хопить. Треба, до речі, подробити резерви, які скончилися, ні? О, 3 хвилинки. Ну, добре. Зараз ще подробим один раз резерви і на этом будем завершать. Так. Супер девяток. І у девятках шмат доволен СТ. Ну, не люблю я ГТ. Ехали налево. Може пошанцує, може нешта атрымаецца зрабіць добрае.
Калтеха наша. Що яна робить? Цікаво, підтискання. Стандарт тут. Это я свечу, коли что. Это не ЛТ наша светить. О, елочка. Это добре, что він елочку знайшов. Угу. Видатно. Божух, ну яка кобра тупая оказалася, а? Олдскул, вітанки, 100 годов не бачилися. Штось я вчора там по усіх стримерах ходил, нигде тебе не сустракал. Что здарилася, дзе пропал? Нешта у меня ад гэтай гульні дупа згарэла. Калі сёння? Узяў ад яе адпачынак, нейкія блядзі п'яныя гуляюць. Слухай так. Олдскул. Ці ты, можа, Бізорд? Ты ведаеш Бізорда, дарэчы, глядзіш яго? О, ведаеце што? Няблага было б падціснуцца пад гару і адкідаць вось гэтага хлопца. Вось туды пад'ехаць. Адзінае толькі, бачыце, ЛТ наша пад'ехала і не хоча свяціць ПТ. Пум-пум-пум. Таму што менавіта 100% вось такімі словамі ён завяршаў свой стрым у чацвер, што дупа згарэла, ён на маусе гуляў. Ад гэтых вось паплечнікаў, якія там тыпу павінныя былі яму дапамагаць гуляць, па факце яны проста ўсё псавалі. Обер-маргінала. Обер-маргіналы, магчыма. Ну так. Сапраўды, неяк баланс дзіўна складаецца. Сапраўды, вельмі шмат. Глядзі на лік, 6-1. То бок адная каманда перамагае з вялікай перавагай заўсёды. Ну не заўсёды вось, але вельмі часта. Мне падаецца больш, чым у 50% выпадках. То бок гэта ненармальна. Што за баланс, як ён гэта робіць, незразумела. Ну і адпаведна, калі ты гуляеш у той камандзе, якая заўсёды прайграе, то гэта не тое, каб непрыемна, а проста, ну, ганебна. Ух, ужо накідаў. Чакай, я зараз пачытаю, як даеду. Бляха, ЛТ, ну ты дурное, ЛТ, ты разумееш, ты як дзіцё малое. Добра, першы мінус. Не, 1200 я не заберу. Так, я вось тебе гляжу в атафаку і лепуса. Ну, я ж ведаю, за ты бываеш. Так, у мяне людзі паміраюць на 30-й секунде. Спачуваю. Ну, паплечнікаў ты маеш на увазе. Ну, Альфа, ну... О, все, уже 3 гульцы у іх засталося. Хутенько. Все, концепт шотный. Карацей, ты быў у камандзе супраціўніка, калі што. Я не ведаю як. Ну вось бачыш, вось ты бачыў, як зараз кобра здохла. Вось неяк так. То бок чалавек, аддаўшы барабан, гэта ж было бачна, што ён 4 стрэлы аддаў мяне. Паехаў уперад проста. Ён не ведае, што ў мяне яшчэ адзін набой быў, каб я яго паставіў на каток. Ён не заўважыў, што цэнтарыён падціснуўся. Ён не глядзеў нікуды, разумееш? Ён проста выкаціў і падох. Як нейкі скот. Так. Гэта яны яшчэ добра адыгралі на 2 кіла.
Ну гэта на сённяшні дзень хіба што максімальна кепскі такі бой. Мне не было менш за 2 пакуль што. Сёння я маю на ўвазе. Уже 4 дні трымаешся ад гульні. О, ВРВ. Я пафіксіў гук, віншую. Гэта вельмі добрае дасягненне. Карацей, на хімік выкраціў узмацненне гуку на 100 замест 80. Тайму была перагрузка. Ну, я ж табе казаў, што трэба неяк. А што за нахімік? Гэта што за прылада такая? Так, мы зараз едзем у цэнтр, таму што я на доле спісу. Бачыце, супраць 10 гуляем. Мне ні справа, ні злева няма чаго рабіць. Мне трэба ў цэнтры гуляць. Бо мне накідаюць поўную дупу гуркоў. АВК таксама тут. Ой, боже, што за белый дракон? Гэта што такое? Вы што, падурэлі людзі? Які яшчэ белы дракон? А што, танкі скончыліся, нармалёвыя назвы? Вось, я, дарэчы, карыстаюся звычайным гэтым мікшерам. Я ж неяк табе прапанаваў, давай табе дам, бо ён бясплатны абсалютна, і спакойна на ім можна рабіць усё, што заўгодна, і плагінаў шмат. Ну, акурат пад маё КД ён схаваўся. Даволі доўга, слухайце, на МБТ кадэшца, гэта набоі. Так, цэнтр мы ўзялі. Не сказаць, што дзякуючы мне, але я таксама паўплываў на гэта. Ой, што за белы дракон, як ты выглядаеш? Ці ты ВЗ, ці ты што? Што за мадэлька, куды прабіваць? Вы гэта бачылі? Вы гэта бачылі? Сука, ён яшчэ і трапіў. Ой, блядь. Прыехаў фугасамі страляць, прыдурак, бляха. О. З прыплыздам. Ён яшчэ і на барабане. Белы дракон. Гэта 121Б типу. Бо ВЛД не прабіўшы. 121Б на барабане, правда, не? Хто ведае? У цябе, дарэчы, буква R, World of Tanks. Гэта, дарэчы, не я пісаў, гэта World... Ён аўтаматам мне падказку такую даў. То бок нехта гэта запісаў. Буду ведаць, што не трэба выкарыстоўваць гэты, бляха, як яго, тех. КПЗ-07 нейкі на барабане. Ты гэта маеш на ўвазе? Таму што яго КД прыблізна як маё. У КПЗ-07 колькі там? 6 секунд, правда ж? Звычайнага. А тут было каля 4. 3-4. Мы на Е75 яшчэ ні однага разу не перамаглі. Да як так? Што за халера адбываецца? Так, я ўсю стату зліў, бывало такое, што хлопцы злівалі 12-6. У цябе, дарэчы, так, это я ўсё прачытаў, гэта было. Ну, слухай, вось я ў чацвер зноўку. О, назва для танкаў. Голубы шампур, весялковы дракон. Сіняя вустрыца. Ой, сіняя вустрыца павінна быць, мне падаецца. Абавязкова. Так можна пераіменаваць, дарэчы, нейкага там ганкарера 100%. Сіняя вустрыца. Але сапраўды, слухайце, вось на кой халеры называць танк белый дракон нейкі? Яшчэ камуфляж?
Няхай сабе будзе, але вось танк, каб называўся, ну гэта лухта нейкая. Так. Аць, праехаў. Не запыніўся ўчасна. Стой. Ебой! Паляцела добренько. Да і наш здох там. Сабака. Дык гэта па факту 3D-стыль на танк? То бок мне падалося, што ў яго КД прыблізна 4 секунды. Не, я разумею, што гэта тое самае, што, напрыклад, лешы, ці вось лесавы, як тут указана па-ўкраінску. Вось, што гэта нейкі танк. Я ж кажу, што можа з іншага боку адкуль барабан. Можа быць, слухай, сапраўды, хутчэй за ўсё ты правы, што гэта нейкі КПЗ. На стэроідах па перанабіванню. І мне падалося толькі, што ён... Нішто сабе. Хлопча. Адну давай яшчэ раз вось так вось. Бачком. Малайчына проста цудоўная. Да забіце яго ўжо. Ён жа ж у засвеце пастаянна. О! Так, а ёсць меркаванне, што яны не праехалі вось у гэтую пазіцыю. Так і ёсць. Поехали. Зараз будем пхать им. Я ось толькі думаю, адсюль выходзіць ці адсюль. Оу. УДС тут. Ніхто не бачыў, як ён заехаў. А УДС мне расколупае усю сраку. Ага. Давай. Чуеш, дапамажы вось з гэтым. Мне зараз вельмі моцна пашанцавала, што ён не прабіў мяне. Та ідзі ты, бляха. Што адбываецца? Я лепш пракачуся, стыкаю ад гэтага, ад фазы. Ну ўсё, я шотны для гэтага хлопца, і ён зараз мяне дабярэ, правда, не? Дапамажыце. Сука, суперконь, ты тупы. Ты разумееш, ты тупы. Ты тупы. Ой, яны далі проста праехаць яму. Яны проста нічога не рабілі. Яны стаялі на гэтых пазіцыях. Ёлупы дурныя. Так. Сабраліся. Гадзінку трэба адгуляць. Яшчэ гэта не выйшаў, слухайце. А давайте Мауса. Хачу Мауса. Адразу пачуццё рэгіёну ад гэтай назвы. Так. Так і ёсць. Я не ведаю вось такой гісторыі, як у цябе, калі яны не ведаюць, куды страляць. У мяне не бывае. Ты маеш на ўвазе, што зараз не прабівалі? Дык гэта хутчэй за ўсё проста падкрутка нейкая была, што яны не траплялі ні ў НЛД, нікуды. Ворагі пікселі выцэльваюць. У мяне тое самае на Е5. Памятаеш, я калісьці... Я не памятаю, ты быў на гэтым стрыме ці не быў. Я распавядаў пра тое, што па-за стрымамі гуляў на Е5, і там, ну, жудасная проста была статыстыка за сесію, там 6-1, то бок 6 паразаў, адна перамога. І там немагчыма нішто было зрабіць. Яны проста усе, там, натанкаваць 1000 не мог. Настолькі ўсё кепска было. Ну, карацей, гэта проста залежыць ад таго, як яно ідзе. Усю гэтую сесію менавіта. А ў мяне яшчэ
калі так ужо казаць, ты ж заўважыў, што 2 тыдні я не стрыміў. То бок, хутчэй за ўсё, проста гульня падкруціла і такім чынам падтрымала. Але гэта нядоўга будзе. Мяркую, што ўжо сёння ўвечары, а то і заўтра раніцай, так 100% пойдзе адкрутка назад. Бо я ўжо даўно заўважыў, што калі ты ў гульню гуляеш даволі доўгімі сесіямі і даволі часта, тыпу штодзень, то, ну, усё складаней і складаней. Так, глядзі, хто едзе. А ты можаш паглядзець назад перад тым, як ехаць, прыдурачны? Ідыёт, блядь. Просто барана кусок. Откатвае ён так. Схаваўся. 121, паспеў. Ну, блядь, як это атрымліваецца так? Яны просто под моё КД выходзяць. Так. Блять, ну. Ты сур'ёзна? Ты трапіў вось так вось наўпрост? 71 гэта добра. Ты заебаў! Чуеш ты на 277? Ты як так прабіваеш? Чым? Кумулятывам. У мяне ж там экраны, алё. У мяне ж там экраны, ты не павінен так прабіваць. Ды паглядзі, ён проста ўсё. Ён ніводнага разу не прамахнуўся ці не прабіў. Кожным стрэлам прабіваў. Я б не сказаў, што ён там неяк цэліў. Проста кідаў. Бум. Паляцела. Там, дарэчы, новая гуля пра танк ад ВД. Што? Якая гульня? Чакай. Ну тое, што ты ім грошы занёс. Гэта твой выбар быў. Дарэчы, яны цябе не прасілі, яны проста табе паказалі танк Рэмба, а ты павёўся. А як тут з чытамі справы, яны забаронены. Чыты забаронены. Таму, што вельмі добра зроблена у танках, гэта тое, што нават калі ты выкарыстаеш чыты і цябе не забанілі адразу, то праз некаторы час ты ўсё роўно атрымаеш бан. Толькі я не ведаю, там зараз як працуе гэта ўсё назаўсёды адразу даюць бан, ці там нейкі перыяд спачатку на 2 тыдні, а потым назаўсёды, ну нешта такое. Project CV. Чакай, гэта не тая старая гульня, якая была з новымі танкамі. Тут жа ж у нас у гэтай гульні тыпу старыя танкі, а яны ж пілілі нешта падобнае на сучаснае. Гэта не гэтая? Толькі мне падаецца, там іншая назва была, Project One, нешта такое.
CVA 22E. Ой, что это такое? Что за маты? Что за коды? Нейкая лайнка. Гэты промакод дае магчымасць паспрабаваць. Вось яно што. То бок нейкі там бета-тэст ідзе ўжо. Калі гульцам даюць коды на тэставанне. Ад 6 лютага гэта праз 5 дзён, то бок гэта павінна быць чацвер. Можна паглядзець, што гэта будзе. Воу, что такое? Чаму ты не опускаешь? Змянілі рэльеф ці што? Не змянілі. Гэта я не так заехаў. А ну, ходи сюда. Так, хаўкацік у нас так адкаціўся. О, бачили, 1LD. Та ідзіўся. 2 разы запар. А чаму не? А чаму і не? Ну, каб НЛД прабіць танку, ну, чаму не? Так, давай, па-перше, 420 яму, на. Ось, і 2 разы запар я прабіў. Ну, хлопча, у мяне зараз будзе перанабіванне доўгае. А што гэта ты там стаіш? 600. Памажы, бо я перанабівацца буду паўжыцця яшчэ. Сука тупорылая, блядь! Ты просто немагчымы нейкі. 3, 2, 1. Крывы, блядь, Джуну. Вы бачылі, што ён зрабіў? Ён вертуху кінуў, прыдурак. Ён у мяне цэліць, гэты прыдурак вертуху кідае. Сука неадэкватная. Так. Дзе падзеўся Бураск? Адзем сюда. Так. Каб гэта была ранішняя версія гульні, я б сказаў, што гэты суд перакуліўся. Але ж глядзіце, ён жывы. Блядь, як яно так робіць гэтай гульнёй, што яно проста з'язджае акурат у той момант, калі я перанабіўся ўжо, а? Вось як? Ці гэта фізічна магчыма кабось такое зрабіць, а? Вядома, ты праб'еш, вядома. Ось уже і Брасік ззаду пад'ехаў. Ой, не адзін са шкодай. Малайчына стаіць. Стаіць, не варшыцца, бо інакш усё паплыве, падаецца. Е75, ты пераможаш сёння ці не? Што ты мяне бянтэжыш сёння так, а моцна? Якія 3 адзнакі з такой гульнёю? Дзесяткі. Кепска. Дзякуй Богу, дзесяткі гэта СТ у асноўным. У іх Центурыон, Еча. Добра, то бок 9-кі гэта ДТ. Паехалі ў цэнтр. Будем спадзявацца, нешта атрымаецца.
У мяне было, дарэчы, на ім 91, штосьці там 90 па адзнаках. Зараз паглядзім за гэтыя 4 баі, наколькі ўніз яна ўпала адзнака гэтая. Фантомас. Рэмбо, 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 ты б левее ехал. Так, 140 прокатился. Давай, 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 выходь. Не хочешь. Малайчына. Я б таксама так не рабіў, але дурняў трэба чакаць. Ух, 810, вах. Просто выдатна. Эмиль. Эмиль, Эмиль, Эмиль. Так. Воу, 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 пінг. Паверніся. Што здарылася ўжо? Ось навошта тэстаў ты сюды заязджаў? Проста пастаяць? Центурыён подставіўся, контендер подставіўся. Ну, табе 525, а? Угу. Баки я мне прострелил. Ух, просто! Вау, кіберспорт. Я неблага, слухайце, гуляю пасля двухтыднёвага перапынку. Вось цікава, ён падціснуўся сюды, гэты кантендер, таму што яго там хтосьці абараняе ці не? На жаль, у нас няма ПТшкі, вось адсюль, якая б сустрэла гэтага кантендера. Шельма, шельма, дабярош кантендера, не? Хто яшчэ не свяціўся ў іх, дарэчы, канвей. Там можа быць канвей і вафля. Опс, на табе гусельку збіў. Ось так, выдатна. Эмиль приехал поглядеть, что у нас тут отбывается. На тебе. Так, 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 так. Так, добре, едж, до речі, зліва, ось там. Так, а 140 переїхав сюди. Ризикуєш, хлопче. Ні, 140 вниз поїхав. Тора, Тора, Тора. Ну так, ти трапиш, ти можеш. Пробач, Тортик, що я так ось роблю, але мушу.
Ну як? Ну як? Блять. Што ў мінулым баі тройчы? Двойчы, прабачце, двойчы яно. А МЛД рикошетнуло. Што тут зараз? Ну як? Так. Покажешься 140 тут, не? Ты ж на балкон заехал свой. Рембо. Атрымаў па пысе. Зайздрошчу глядзець на гэтыя каткі 5-1, 10-4 ўжо. Ага. Гэты паскуднік. І, слухайце, ну вежа гэтая злева, яна ўсё псуе. Яму акурат выцэльваць яе зручна. О. Давай мы разом с тобой поделимся. Блять, я яшчэ трапляю ў скалу. Малайчына. Бэм. Так, ну все, нам тут не поспеть уже, правда ж? За конвеем ці хто там, да, конвей. Застаўся конвей толькі. Гэта old school, ведаеш што? Гэта просто ад таго, што ты стаміўся. Ось, хутчэй за ўсё, вельмі моцна сканцэнтраваўся на паразах. З-за гэтага такая шляпа. Таму ось падаецца. Бо я памятаю, калісьці сесія была. Ну, на мой погляд, ну такая кепская. Просто не магу. Я так лаяўся, такі быў незадаволены гэтай сесію. Просто ось кінуў усё, выйшаў з гульні. Так, але я на той момант памятаю дакладна, што я кожны ранак заходзіш, скідаеш яе, гэтую сесію маецца на ўвазе, ну і пачынаеш гуляць, потым глядзіш статыстыку. І вось я на наступны ранак заходжу, гляжу, а статыстыка была 62% перамогаў. Усё зялёнае, усё ў плюсе там, сярэдні досвед быў хіба што на 300 ў плюсе, а не проста так, нешта там ведаеш там на 3-4-10 пунктаў. Вось, сярэдняе пашкоджанне на 150 ці 160 было вышэй за сярэдняе звычайнае. Таму вось тады я зразумеў, што нешта не тое. Проста нейкая стомленасць і гэтак далей, яно ўсё значна пагоршыла ўспрыняццё сітуацыі. Ты канцэнтруешся толькі на паразах. Некалькі дзён запар, так яно так і працуе часцей за ўсё, дарэчы. Што ты проста стомлены і зноўку ж ты канцэнтруешся, і таму дзень за днём, калі не адпачываеш. Найлепшае, дам табе параду, найлепшае ў гэтым выпадку гэта не гуляць і не займацца справаю у жыцці. Вось, напрыклад, як гэта ў мяне было, я працуеш, вось, прыходзіш да хаты, у цябе там, ну, ўсё больш-менш распланавана ў хаце, там тое зробіш, гэтае зробіш, тут зробіш сабе гэты гэп, каб быў час пагуляць. Вось, ну і сядзіш гуляеш. А трэба змяніць, трэба ўзяць нешта змяніць у працы, заняцца нечым іншым, калі ў цябе там, не ведаю, актыўнасці не грузчык, каб таскаць узад уперад. Вось, калі ты грузіш цукар, напрыклад, займіся каваю. Ну, типа таго. І дома таксама ты прыйдзі да хаты і змяні проста свае паводзіны. Не рабі першае, другое, трэцяе, а зусім іншае. Вазьмі кніжку, пачытай, калі ты проста адпачываеш. Вазьмі на шпацыр, схадзі куды-небудзь, куды даўно не быў, ці штосьці даўно хацеў прыдбаць. Вось, схадзі ў гэтую краму, якая знаходзіцца далёка там недзе. Вось нешта такое, але галоўнае, не рабі тое самае. І так
Карацей, галоўнае, каб быў нейкі іншы, не проста занятак, але вынік працы. Разумееш, каб ён сутнасна адрозніваўся. І вось такім чынам. Ты, паскуда, глядзі, адзін другого прыкрыў. Што вы думаеце, у мяне адзін бой? А, блядь, ну ты паглядзі, ён проста мне вежу прабіў. Паскуднік. На хаду, бачыце? У лючок. Ось такія справы. О, не, я гэтых хлопцаў не праб'ю ніяк. Чараацір на першую лінію прыехаў, глядзі. Адчапіся, гаўняк. У іх да халеры тут танкаў. Нас лишь перапушили. Нас лишь перапушили. Зараз. О, як полетела. О. Заўважылі, як яно полетело цудоўна? У правый верхні кут. А ну выходь. Ось так, супер. Так, ну што, я не ведаю, ці будзе варта пераключацца на галду. А вось ты лепш сидзі. Т-28. Вось, каб я быў на галдзе, я б Т-28 забіраў бы, а так? Блять, ну ты дурны ці што? Ці звілейкі просто. Ах! Ты, сука, з-за того, что у меня гармата не поднимается, я его не забил. Вось так тебе. Не збег. Так, Аламбек. Что за Узбекистан у нас тут? Аламбик. Так, Т-44 меня целит 100%. Слухайте, я думал, нас перепушили, а тут, оказывается, неблагий бой промался, по сутности. Ну, это все мои дзеянні 100%. На тебе, 372. Ах ты, шакал ты. Ага, ну-ну. Нічого, я до тебе доеду, я тебе просуну там. Я того хлопця я не бачу. І знову будинок знес. Бум. Все, неблага, слухайте, 3К на МБТ неблага. Так, 12-20 у мяне на маім баку. Так, колькі у нас засталося яшчэ пагуляць? Хутка трэба яшчэ і абед нейкі прыгатаваць. Паесці. Што па грошыках? 123 тысячы прынес гэты бой. Прыемненька. Няхай будзе.
Восьмерки, девятки, сярод девяток ёсць ТТ. ЦТ, прабачце, таму едзем у цэнтр. Дапамагаць нашым ПТшкам, свяціць для іх. Сваёй прысутнасцю рабіць перамогу. Тайп. Захутка приехал тайп. Не поцелил. На тебе. Так. Что мы робим? Глядите, вот эти два не поехали, уволили. Мы тут затиснуты. Это благо. Вось тое, што зараз адбываецца, гэта блага, ты глядзі. Мы не кантралюем, мы не можам кантраляваць гэты вось мапу. Бо у нас ісуе стандарт, штосьці там не падзелілі паміж сабой, такое адчуванне, і стаялі, перліся адзін у аднаго. Стандарт сюда едзе. О боже, што ён робіць? Як яму так пашанцавала, што... Ён прыехаў, тайпа ўбачыў, а тайп да яго спінаю стаіць. Як так? Як гэта працуе? Лео, вось ён Лео. Гэтыя хлопчыкі, яны не выходзяць тут. Гэта кантралюе Лео. Зараз трэба паглядзець, ці яго прыкрываюць вось з гэтага флангу. Блядь, ты што стаіш? Аб'едзь вось сюды. Чуеш, не? Ага. Ужо па мне шмаляюць. Опс. Вы бачылі гэта? Другі стрэл. О, нарэшце, зразумеў. Малайчына. 6 секунд яшчэ. 6 секунд. Прабач, 6 секунд. Неяк трэба. 1, 2. Ось так, 370. Яно ўсё ў горадзе, ці што? Мне яшчэ арта ІСУ-122-44. Трэба ўрывацца ў цэнтр. Блядь, як ты не бачыш яго? Курва ты дурная. Чым ты займаешся на Лео? Курва, просто ёлу, блядь, дурны. Стаіць сабе, што ён там робіць, не разумею. Тут ПТХ, бляха, приехала. Просто руку жать. Ой, блядь, які то дурны. Олександр, 100%. Алёша, бля. Ён і таго не бачыць, і гэтага не бачу. Боже. Каб цябе чэрці дралі, 100%. Свинота ты дурная. О, прывітанне, бляха. Ён просто адляцеў.
Просто адляцеў. Ай, ўсё, што трэба ведаць пра ягоны ўзровень гульні. Стаяў, нікога не свяціў, просто здох. Ладно, такое здараецца. Колькі ў нас? 18 хвілін. Прыблізна 2 боя. Якіх боя? А давай вось на гэтым. О, дарэчы, трэба ж было вось гэтае зрабіць спачатку. Высадзіць гэтых хлопцаў і пасадзіць іх вось сюды. Удес. Удес. І Удес. Вось яно. Перанавучыць. Так, вось гэтае. У нас тут што-небудзь можна адразу усталяваць з таго, што ў нас так, 10 ўзровень. Рацыя гэта адзінае, што можна ў нас усталяваць. А па сутнасці ўсё астатняе можна перадаць. 1 461 890. І ёсць. Так. Давай. Дасылач, безумоўна. Я бачу ўжо, што не хапае грузападымальнасці. 25 700. Вай. Так, што ў нас яшчэ? Зведзенне. Што па зведзенню? 11, 2,79. Ах ты ж. І гэта таксама не вырашае. 2,79 і 2,53. Не. Дзе стабілізатар? Стабілізатара няма. Трапнасць 0,38. Как цябе распярэзала. Кулер пастаў першы слот. У першы слот не гарматны дасылач, а кулер. Можа, у другі лепш яго паставіць? Чаму? Чаму? Мне не падабаецца, слухай, зусім не падабаецца. На гэтай гармаце, пакуль яна дэфолтная, яна проста 0,37. Боже ж мой, боже. Яке кончана. Што ў нас па гэтай, бляха, па варухлівасці? 14. 37 максималка. Не, максималка 50. Это что? Масса. 44 хапае, то бок гэта 100% не трэба. Рогі можа ў такім выпадку. Што ў нас па 376? Ну, можа. 470 і неяк з іншага боку на халеру. Незразумела. Пакуль што так. Гэта што ў нас такое? Прабіццё. 288, 30 сняблага. Ось так хопіць. Так, як заўсёды? Сюды. Так, замест прыцэл паставіў бы замест проб. All Saints, ты ж бачыш, што там 0,36 толькі становіцца. Ну, вось на гэтай гармаце. Пракачаем гэтую. Тут 0,4, то і маць, таксама срака нейка. Паглядзім, потым калі што зменім. Ой, во-во-во-во-во-во-во-во-во. Камуфло! Я забыўся. І націснуў. Я не хацеў. Так. Што, паехаць направа? Цяжыкаў троху паказатаць па пятках. Па лытках. Ці на мост? Але на мосце разбяруць, мне падаецца. На мосце разбяруць. Паехалі направа.
потым, калі што, павернемся на базку, будзем бараніць базу. Look, buddy, I gave you a loadout, a quick look over, and I really think you could do better with... Хлопцы, а справа што, ніхто не едзе? Йох едзе, Скорпіён едзе, Е75 едзе, добра, хопіць. Бляха-муха, зведзенне гаўно. Роскіт гаўно. Мы тут удвоих не станем с тобой, бо ты стал сам себе тут. Да. Ага, цудоўна, бачиш ти, як світиш? Ось підарас, ну. Ты ссыкло ебаное, блядь. Ты уже сдох лічы. Ты разумеешь гэтае ці не? Падпірае ён. Гаўніка кусок. Так, ну мне падаецца, няма чаго тут рабіць. Скорпіён падох, цяжык падох. Йох, калі не з'едзе, таксама падохне. Пры гэтым нас у цэнтры чамусьці нікога няма. Там выходзяць усялякія шарфуцюры і LC. Яшчэ есть тайп і лора. Ну давай поднимемся на наш балкон. Ты ж на твичы, і што? А, ты маеш на увазе, што нельга так лаяцца? Прабачце. Дарагія твічоўцы, прабачце. Гэта не звязана з нейкімі сексуальнымі меншасцямі. Гэта звязана выключна з тым, з якасцю гульні некаторых гульцоў. Вось, таму выбачайце і не баньце. Спадзяюся, спрацуе калі-небудзь. Магчыма. Так, усё, контент там застаўся. Ну появися. Опс. Треба з'їхати. Мне падаецца, тут перарабілі мапу, не? Ну, трошки перарабілі. Сиди отсюда. Не, повернися. Блядь, ну. Треба переходити в інший режим. Добре погуляв. По слово сказав, ведаю. Я ведаю, що я сказав. Я ж про гэта і кажусь. Я і кажу про гэта, што меншасці ганблю типу. Не, ну сапраўды гэтыя такія гульцы сярод гэтых меншасцяў не павінныя быць. Так, давай, апошні бой на МБТ, хопіць, всё. Ой. Добра з'ехаў, правда? Цудоўна атрымалася. Не. Бывае. Здараецца такое гаўно.
Поехали налево. О, Гувіка. Зараз трохи більше этого досвіду отримаємо ще за бой. Може і грошей. Сомо, Т-832, із 6, ах ти ж, ёб твою, їх броні до холери, слухайте, треба возити ніяк. Хоч ти одразу на голду переключайся, бо вони 100% з'являться ось тут. Але кривдно на голду переключатися, бо йому утопія. Гэта няправільна. Гуляць выключна на галдзе, нават на МБТ. Так, ПТшки выставляются, добро. Что, засветим кого? Не на перекате? Нема. И сами не засветились, до речі, дивно. А, ось 832. О, ні, Т-43. Ні, гэта менавіта не перашкода. Тым больш, што ён стокавы хутчэй за ўсё. Ты собака, ты погляди, як ён подлічыў, куды я поеду. А? Так, Лора, Тайп, усе на месцы. Оу! Ты не мог потиснуть? Так, треба сховатися, поки перенабиваюся. Супер, малайцы. Ось гэтага, бляха, пачвару. Хто б заваліў. Ну, бачите, ён пераваліўся адсюль сюды. Звычайна, калі танкі так робяць, гамон. Блядь, нас не крыюць. Вось гэтая паскуда, якая стаіць, і нам хіба што не цэліць сюды. Нам дапамога патрэбная. Блядь, ну ты яшчэ. Ну я не вытрымаю ад гэтага стрэлу. А куда ты пробіў? Можна даведацца? Ён у вежу пробіў, тыпу у вежу кіроўцы, камандзіра ці што? Ну такое, вядома такое, не халера наша вось гэтая ИКВ, якая стаіць, не дапамагла, просто не по одному танку. Тут усё. Карацей, халера з ім, 2000 настраляли, 200. Добра, на сённяшні дзень з танкамі скончылі. Увечары у нас будзе стратэгія пакрокавая. Пагуляем. Вельмі старая. Вось, затое вельмі цікавая. Насамрэч. Для мяне так. Для мяне было вельмі цікава. Спадзяюся, вам таксама зойдзе. Там ўжо будзем вырашаць, што рабіць. Увечары я пачну прыблізна а гадзіне, мабыць, 7, можа быць 6, я яшчэ пагляджу, можа быць, нават пасля абеду запушуся. Паглядзім, што ў нас атрымаецца. Так, ВРВ, да сустрэчы. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларус, падтрымлівайце Украіну, сачыце за анонсам, калі там з'явіцца гэты анонс па сённяшняму стрыму, але
ён будзе захадзе. Хутчэй за ўсё, а 7 вечара пачнем. Вось паміж 6 і 7. Вось так. Добра. Дзякуй вялікі зноўку за падпіскі, падабайкі. Хутка пабачымся, пакуль.